Вітаю ў студыі Белсат цягам гадзіны. З вами Віталь Бабін. Размаўляем пра галоўнае за гэты тыдзень. Пачынаем. Як замежныя журналісты працавалі на гэтак званых выбарах у Беларусі, размова з нашым калегам з тэлеканалу Польсат, на пытанне якога Лукашенко выдаў экспрэсіўны маналог. А што думаюць беларусы ў самой Беларусі? Не ўвесь час боязна. Чакаю, што ў дом у любы момант уварвуцца сілавікі, як яны ўжо аднойчы рабілі. Я нават уявіць не магу, што мы, грамадзяне, можам зрабіць, каб паўплываць на сітуацыю. Замарожванне амерыканскай дапамогі, як адаб'ецца на айчынных медыях і грамадскіх арганізацыях у выгнанні? Вероятно, большая часть программ вернется, но могут смениться руководители, руководство этих программ. Может измениться фокус внимания этих программ. Украіна працягвае паволі страчваць свае тэрыторыі, аднак і колькасць забітых расійскіх вайскоўцаў уражвае. Путинская армия воюет за деньги. Там 95% людей – это те, кто пришли туда порешать свои проблемы с кредитами и так далее. Лукашенко весцілі прэзідэнтам у 7-й раз роўна тыдзень таму. Сёлетняя электаральная кампанія стала самай прадказальнай і прайшла ва ўмовах няспыннага дзяржаўнага тэрору. Тым не менш, выбары, якімі б яны не былі, заўсёды выклікаюць інтарэс замежных медыяў. Інфармацыйны цэнтр ЦВК акрэдытаваў больш за 300 нашых калегаў. Пра спецыфіку такой працы, якой яны пабачылі нашу краіну, у нашым наступным матэрыяле. Галоўны пункт камандзіроўкі замежных журналістаў перад выбарчую Беларусь – прэсавая канферэнцыя Лукашэнкі. Заходнія СМИ, ледзь стрымліваючы усмешку, задаюць диктатору відавочнае пытанне. Как можно назвать эти выборы демократичными, когда ваши самые ярые противники, соперники или находятся в тюрьме, или в изгнании? Той са специфичным гумором отказывая. Кто в тюрьме, кто в изгнании и прочее, а ты вот здесь. Это право выбора, это демократично. Адсидзеўшы больш за 4 гадзіны на гэтай канферэнцыі ды і іншых абавязковых пунктах электаральнай праграмы, калегі бяруцца за журналісцкую працу. На так званым марафоне адзінства побач настрой прадказальныя. Нашему Лукашенко мы благодарны. Очень хорошо, что вот в наше время вот сделают такие концерты. Что вы ожидаете от вашего президента на следующих годах? Все, пусть так все и будет. У нас все нормально. Нас ничего такого менять нам не надо. Як распавялі журналісты, што працавалі ў Беларусі для еўрапейскага вяшчальнага звязу, знайсці ахвочых падзяліцца палітычнай пазіцыяй на мінскіх вуліцах было няпроста. Пасля заходу сонца на ўмовах ананімнасці пагаджаецца паразмаўляць адна са шматлікіх удзельніц пратэстаў 2020 года. Мне ўвесь час боязна. Чакаю, што ў дом у любы момант уварвуцца сілавікі, як яны ўжо аднойчы рабілі. Я нават уявіць не магу, што мы, грамадзяне, можам зрабіць, каб паўплываць на сітуацыю. Мы жывем у стане вывучанай бездапаможнасці. Моладзь, што не ўдзельнічала або нават і не памятае падзеі тых часоў, збольшага выконвае рытуалы рэжыму і падкрэслівае, што палітыкай не цікавіцца, як вось гэты малады чалавек. Роман Дмитриевич проголосовал первый раз в жизни. Ему недавно исполнилось 18 лет. Як і загадаў Лукашенко на ўсё той жа выбарчай прэсавай канферэнцыі, журналістаў вязуць на мяжу з Украінай у мястэчка Новая Гута на Гомельшчыне. Бо гэта, цытата, сапраўдная дэмакратыя. Менавіта ў гэтым месцы адбываўся шэраг пабменаў палоннымі паміж Расіяй і Украінай. Калегі знаёмяцца з рэшткамі памежнага гандлю. Продаем в основном то, что сами выращиваем. Вот капусточка, там вот грибочки, щавель. Ну, а это такое трохи. Блинчики какие-то. Мясцовы в один голос распавядаюць журналістам пра тое, як у Новай Гуце жывецца спакойна. Во-первых, у нас пограничники молодцы. Мы на них надеемся. Надеемся на наше руководство. Надеемся, что все будет хорошо. Мы спокойны. Мы здесь живем, никуда не уезжаем. Дети, я же говорю, приезжают. Падаецца, што вайна адсюль вельмі далёка. Ажно да моманту, пакуль карэспандэнт польскага тэлеканалу Польсат не ўгаворвае на кароткую размову мясцовага жыхара. Вячеслав працуе ў Расіі, у Новую Гуту прыязджае зрэдку. Тут у яго таксама ўсё добра і спакойна. Это в России, посложнее, да? Не знаешь, откуда может прилететь. Как это самое, на работе он был, что уехал. Сейчас надо ехать после командировки, назад на работу. Поедем уже разбирать, где повредили. На России. Были попадания этих дронов.
Пра ўзровень свабоды і бяспекі працы шмат кажа тое, што цэлы шэраг замежных журналістаў публікуюць свае матэрыялы толькі пасля выезду з нашай краіны. Всеволод Шлыкаў, Белсат. З нами на відэасувязі Марек Сыгач, журналіст тэлеканалу «Польсат», той самы журналіст, які выклікаў у Лукашэнкі цэлую хвалю, цэлую палітру эмоцый адносна Польшчы. Марек, добрый вечер. Добрый вечер. Каким вы увидели Минск во время избирательной кампании? Вы, наверное, были тоже на избирательных участках. Были ли люди? Какая атмосфера вообще в целом была в это время? Когда я приехал в Минск, вообще, когда я въехал на Беларусь, то, что для меня было такое странное, я не смотрел, не видел никаких... Я чувствовал себя, как бы въехал в страну, где ничего интересного не происходит. Не было никакой политической агитации на улицах, не было никаких билбордов, никаких плакатов кандидатов этих так называемых выборах. И для меня это было очень странно, потому что я думал, что если я приеду во время выборов в Минск, я увижу такую картинку, как в Польше во время выборов, когда у меня есть какой-то выбор. Там действительно это было видно, никакого выбора не было. Город был очень спокойный, все было нормально, только много флажек, знаете, и таких красно-зеленых, красно-зеленых, конечно, и таких билбордов, что это 26 января будут выборы, и все. И сразу тот, кто приехал из Запада, знал, что это за выборы и кто победит. А как, собственно, вам удалось попасть на эту прессовую конференцию с Лукашенко? Я так понимаю, что многих иностранных журналистов аккредитовали, но все-таки, наверное, выбирали кого-то конкретного или какой-то канал. Это было по какому-то определенному запросу. Как это происходило? Точно не знаю. Я уже несколько месяцев тому назад придумал, что для меня, как для журналиста, было бы очень интересно приехать в Беларусь во время этого плебисцита и посмотреть, как это происходит. Я отправил заявление и получил, не думал, что получу какой-то ответ, но получил ответ 2 недели раньше, чем происходили выборы, и это было разрешение, что я могу приехать. Но это было слишком поздно, и потому я мог ехать только сам, без оператора, с камерой, и не знаю, как они эту аккредитацию разделяли, но я получил, и с тем, и тут никаких проблем для меня не было. Было ли вообще какое-то отношение вот в плане задавания вопросов? Просили ли у вас перед этой прессовой конференцией эти вопросы каким-то образом утвердить в администрации Лукашенко или его пресс-служба Наталья Исман? Как это выглядело? Я думал, что это так и будет, но когда эта пресс-конференция началась, просто все журналисты могли задавать такие питания, такие вопросы, какие хотели. Сам Лукашенко с самого начала сказал, что он ответит на все вопросы, и как вы смотрели в сюжете, там коллег из BBC, тоже у него были такие сложные для Лукашенко вопросы, но мне кажется, что во время этой пресс-конференции это не проблема была с вопросами, или проблема была в качестве ответов, потому что Лукашенко просто отвечал, что хотел, и для него было самое важное, чтобы его слушали журналисты, а не тот, чтобы отвечать прямо, честно на их вопросы. Ну, действительно, и, кстати, ваш вопрос всего один был. Лукашенко, как говорится, понесло в этот момент. Здесь интересно вот что. 5 минут критики на адрес Варшавы, 5 минут критики на адрес польского руководства. А потом Лукашенко говорит, что Беларусь не критикует поляков. Это Польша постоянно пробует как будто бы задеть Минск. Вы сразу же, наверное, почувствовали вот эту вот ложь. Как вы для себя ее объясняете вообще? Как выглядел Лукашенко в этот момент?
Ну, я думал, что я получил ответ. Мой вопрос касался обстановки на границе Польши и Беларуси, потому что там сложная, напряженная обстановка, и многие люди незаконно пытаются пройти границу с Польшей. Там есть много людей, которые, как сообщают наши пограничники, есть просто они есть опасные. Там погиб наш польский солдат несколько месяцев тому назад. Я спросил Лукашенко, что он как глава государства, не сказал, что президент, только глава государства, что он может сделать, чтобы решить этот кризис. И тогда началось. Да, 20 минут. 20 минут оскорблений, такой открытой лжи просто. Я чувствовал себя как, я не знаю, как цель, как на прицеле. И я подумал так, после 10, когда прошло 10-15 минут, я подумал, что мне надо что-то ответить. Хотя несколько слов, потому что если я не отвечу, не скажу чего-нибудь, так я приму на себя эту ложь и эти оскорбления. Я только сказал, что когда услышал, что Польша намеряется нападать и захватить Западную Беларусь и Западную Украину, это тогда я просто... Вы отреагировали, да, вы сказали, что никто. Ответил, что это просто неправда. Но мне кажется, что Лукашенко ждал вопроса от журналиста с Польши, что я там был приглашен на эту пресс-конференцию, потому что он бы смог такую волну оскорблений против Польши и против Запада просто сказать, пригласить. Марк, вы позднее еще ездили, я так понимаю, в пресс-тур на украинско-белорусскую границу, на белорусско-украинскую. Вот там разговаривали с людьми, ну и в целом, наверное, встречали каких-то людей в Беларуси, пока находились там несколько дней. Что они вам рассказывали? Какая у них была позиция по поводу того, что происходит в Беларуси? Знаете, говорить с людьми на улице, когда у меня есть камера, сложно. И на камеру они, конечно, там в населенных пунктах недалеко от пункта пропуска говорили, что все пока спокойно, что они надеются, что это все скоро закончится, что у них есть родственники с той стороны границы, и они все хотят, чтобы был мир. Короче. Но когда камера была выключена, они говорили, что они хорошо понимают и памятают, что происходило в начале 2022 года. Они говорили мне, что они видели русские колонны, техника, которая шла на пункт пропуска в намерении Украины. Мне кажется, что они это все хорошо видели и понимают, но им не хватает просто возможности, чтобы или просто не хотят, или не хватает им возможности, чтобы кое-что сделать это. Что имеется в виду? То есть каким-то образом выражать свое мнение, протестовать. Об этом, конечно, сейчас не идет речь, зная, какая политическая ситуация, какой террор сейчас в Беларуси. У вас были сомнения о том, что люди говорят неправду в этот момент? Не думаю. Короче, я думаю, это для меня было как бы они что-то... Нет же, что говорили неправду. Или я думал, что они не хотят говорить об некоторых сюжетах просто. Да. Официальным представителем, значит, пограничного комитета вы также общались. Это были просто какие-то официальные слова. Вы ничего такого, я так понимаю, не вытянули? К сожалению, нет. Официальные слова, как вы сказали, что они надеются, что скоро все нормализуется и отношения между странами
будут, как были 2 или 3 года тому назад. Мы прекрасно знаем, что пока это невозможно. Люди в населенных пунктах еще мне сказали, что они не верят, что Лукашенко дозволит втянуть Беларусь в войну с Украиной, но мы прекрасно понимаем, что это уже произошло. Когда вы находились там, в Минске, вообще в Беларуси, вот у многих людей остается впечатление, что в Беларуси сейчас настолько все контролируется со стороны государства, спецслужб Лукашенки, что ты это ощущаешь на каком-то особенном уровне. У вас не было такого чувства? Знаете, у меня есть такое, я думаю, что мы, все журналисты, которые приехали там, мы там работали на чрезвычайных условиях во время этих выборов. Мне кажется, что просто Лукашенко сказал, не трогайте их, журналистов, там через неделю или 1,5 недели, пусть они делают свою работу. Конечно, это не было так, когда я делал, как сказать, прямое включение. Там всегда была милиция или ОМОН, они проверяли документы, проверяли аккредитации. Но у меня не было таких случаев, чтобы кто-то запретил мне делать какую-то мою работу там. Конечно, это было только несколько дней, и только Минск, и там пресс-тур на границе. Это, конечно, не вся Беларусь, не целая картинка той обстановки в стране. Когда вы, Марек, уже уезжали в Польшу, когда покидали Беларусь, вот какие у вас были мысли в этот момент? Какое общее представление сложилось тогда о нашей стране? Это был мой первый раз на Беларуси, и я думаю теперь, что я бы хотел очень приехать назад, возвратиться в Беларусь. Я не думаю, что это будет возможно теперь, потому что не думаю, что получу 2-й раз разрешение на работу. А, конечно, если я бы там поехал в Беларусь как турист, но я бы не смог работать так, как я бы хотел. Для меня эта страна – это очень важная часть картинки, которая в Польше называется «Восток». Чтобы понять, что теперь происходит вообще на Востоке, вокруг Украины и войны в Украине, нужно понять и знать об этом, что происходит на Беларуси. Потому что это для конфликта, для всей обстановки очень важный, очень интересный для журналиста. И я на Беларусь поехал один. Не было никакого другого журналиста из Польши. И мне кажется, что это немножко жалко, потому что нам как журналистам из Запада, нужно ездить в Беларусь, если только есть такая возможность, чтобы своими глазами, не через СМИ Лукашенки или белорусские там работающие СМИ, только своими глазами смотреть на это, что там происходит. И для нас это нужно, чтобы просто понять эту ситуацию. Марек, огромное спасибо вам за вашу работу и, конечно, за этот комментарий. Спадарства нагадаю, Марек Сыгач, журналист телеканалу «Польсат», был з нами на відеосувязі. На 3-ю гадавіну паўнамаштабнага ўварвання еўрапейскі звяз рыхтуе чарговы санкцыйны пакет супраць Расіі і Беларусі як краіны-суагрэсаркі. На гэтым жа тыдні аб'яднаная Еўропа разгледзела некаторыя захады, якія ў перспектыве могуць абмежаваць пастаўкі сельскагаспадарчай прадукцыі і азотных угнаенняў. Да новаўвядзенняў прыглядалася Марыля Дакуцька. Еўрапейская камісія ухваліла чарговае абмежаванне ў дачыненні Расіі і Беларусі. Гаворка пра ўвядзенне мыта на сельскагаспадарчую прадукцыю і некаторыя віды азотных угнаенняў. Неплодородные земли здесь возле дороги слабые.
Такім чынам еўрапейскі звяз разлічвае зменшыць залежнасць ад расійскага і беларускага імпарту, а таксама падтрымаць сваіх вытворцаў тых жа угнаенняў. В первую очередь причина тому, что выросли значительно цены на сырье, а именно на природный газ на территории Европейского Союза. И продукция с российских рынков и белорусских рынков становится, скажем так, очень конкурентной на европейском рынке. Увесці высокі мытны збор на сельскагаспадарчую прадукцыю летась у траўні заклікаў прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа. Падвысіць яго могуць да 50%. А вось абмежаванняў на ўвоз угнаенняў дабівалася Польша і краіны Балтыі. Прычым памерам да 30-40%. Пакуль жа мыта вырасце больш як удвая з імавернасцю павелічэння да забаронага за 3 гады. Як гэта ударыць па Беларусі? Пазалетась нашая краіна экспартавала ў еўразвяз харчы на 92 мільёны еўраў, а угнаенняў на 30 мільёнаў. Няшмат у межах дзяржавы, асабліва ў дачыненні угнаенняў, але для асобнага вытворцы прадпрыемства «Городня Азот» можа быць досыць адчувальнаю стратаю. Тым болей пасля патрапляння пад санкцыі ў 2021 годзе гарадзенскі азот мусіў шукаць шляхі для паставак угнаенняў. Выйсце знайшлося праз фірмы прокладки. Чтобы ее подвергнуть санкциям, нужно, во-первых, доказать, что она продает удобрения Гродно Азота. Ну, вроде как в Беларуси нет других азотных удобрений, кроме Гродно Азота, но это все равно нужно доказать. Пакрысе абыходныя схемы ўдаецца выкрываць. У 2023 годзе актывісты рабочага руху спынілі некалькі фураў на беларуска-літоўскай мяжы, што везлі ўгнаенне з гарадзенскага прадпрыемства ў Еўропу паводле дакументаў кампаніі «Грыком». Расследаванне пра фірму можна пачытаць на сайце беларускага расследавальніцкага цэнтру. Выпадак стаўся нагодаю для ўвядзення больш жорсткага кантролю з боку Літвы. Летась Польша ўвяла нацыянальныя санкцыі адразу супраць некалькіх кампаніяў, што гэтаксама экспартавалі угнаенні «Городня Азоту». Ці будуць уведзеныя новыя тарыфы на сельскагаспадарчую прадукцыю ды ўгнаенні з Расіі і Беларусі, стане вядома пасля галасавання на прапанову Еўрапейскай камісіі ў парламенце і Радзе Аб'яднанай Еўропы. На гэтым жа тыдні Вялікая Брытанія і Канада ўвялі санкцыі ў дачыненні беларускіх прадпрыемстваў, задзеяных у вытворчасці зброі для Расіі. У тым ліку супраць тых заводаў, што патрапілі пад увагу ініцыятывы «Белпол» у расследаваннях «Аружейны барон». Марыля Дакуцька, Белсад. А цяпер Украіна, параненыя, паўжывыя, старыя, маладыя, пад страхам смерці ад заграджальных атрадаў яны ідуць на смерць. Прасоўваюцца наперад нярэдка проста па трупах сваіх таварышаў, бяруць колькасцю. Это я не пра зомбі-апакаліпсіс, а пра паводзіны расійскіх войскаў ва ўкраіне. На гэтым тыдні іх камандаванне справаздачылася пра захоп новых украінскіх тэрыторыяў, адмыслоўцы абнавілі лічбу забітых акупантаў. Владислав Корсак працягне тэму. 95 тысячаў забітых расійскіх жаўнераў, прычым 5 тысяч з іх прырост толькі за няпоўны студзень. І гэта толькі пацверджаная праектам «Горюшка» інфармацыя з адкрытых крыніцаў. Колькі ж расейцаў сапраўды палегла з 2022 сярод украінскіх стэпаў і тэрыконаў, наўрад ці вядома нават іхнаму камандаванню. Пуцін кідае на ўбой новыя і новыя шэрагі. Штурмаваць акупанты бягуць нават на мыліцах. Цана, якую Расія плаціць за кожны метр украінскай зямлі, Крамлю цалкам пасуе. Так, на гэтым тыдні расейцы заявілі пра ўзяцце вялікай Навасёлкі, важнага вузла абароны збройных сілаў Украіны. Адсюль усяго блізу 20 кіламетраў да стыку трох украінскіх вобласцяў Данецкай, Запорожскай і Днепрапетроўскай. Украінскі генштаб сцвярджае, што ўтрымлівае некаторыя пазіцыі ў межах гораду. Дивіться, яка у нас інтенсивність стрільби. Глядіть, яка у нас інтенсивність стрільби. Працуємо у кірунку Вялікай Навасілкі. Можете убачыць, якая інтенсивність. Што зрабілася з зямлёю. Мы яе выкапалі, машина сюды сама заехала. І цяпер нам усё гэта трэба выкопваць і ўручную. Чарговы падобны поспех расійскі трыкалор над амаль зраўняным з зямлёю часавым ярам, баі за які пачаліся яшчэ летась у красавіку. Украінцаў выціснулі на ўскраіны гораду. Часов Яр имеет важное локальное значение. То есть это небольшой, очень опорный, небольшой пункт. Сильный укрепрайон в итоге, как оказалось, находится на высоте, что дает определенные локальные преимущества, если овладеть им для атаки и для обстрела следующих населенных пунктов, которые находятся западнее, ну либо по такому полукругу, это не только западнее.
Развіваць свой поспех расейцы могуць у бок Канстантынаўкі. Гэта ўмацаваны раён, што прыкрывае шлях на Славянск і Краматорск. Праз горад праходзіць і траса з Пакроўска. Па ёй ідзе лагістыка ўкраінскіх войскаў, што стрымліваюць расейцаў на пакроўскім кірунку. Уласна, ў ваколіцах Пакроўску, Тарэцку і Курахава цяпер ідуць самыя інтэнсіўныя баі. Гэты трыкутнік з найбольш значных мястэчак на Данеччыне, што застаюцца пад украінскім кантролем. Цана захопу такіх населеных пунктаў для России звычайна сягае десяткаў тысяч человек. Тут уравнение очень простое. Если потери не превышают, а ниже, чем объемы пополнения всеми типами, я имею в виду личного состава, то продолжать можно, но я сейчас упрощаю, говорю, бесконечно. Если потери превосходят пополнение, и это происходит на протяжении, ну, скажем, пары-тройки месяцев, многих недель, то все, численность падает и наступление затихает. При одном еще условии, даже в этом случае, что у украинской стороны при этом сохраняется численный необходимый баланс. Праблемы з апошнім ва ўкраіне не навіна. Электронны ўлік мабілізацыйнага рэзерву дагэтуль не запрацаваў напоўніцу. На пачатак года мясцовыя тэрытарыяльныя цэнтры камплектавання называлі лічбу ў 500 000 украінскіх мужчынаў, якія ухіляюцца ад войска, застаючыся ў краіне. Запавольванне ў перспектыве магчымае прыпыненне амерыканскай дапамогі не спрыяе жаданню ісці на фронт. В украинской армии, конечно, есть проблемы, там есть усталость, конечно, не хватает ротации, и кадровые резервы, конечно, невелики. Однако я бы хотел все-таки заострить ваше внимание на том, что у украинской армии есть главное, то, чего нет в российской армии. У украинской армии есть дух, есть понимание того, что они сражаются за свою родину. А путинские солдаты, я там тоже достаточно глубоко владею вопросом и имею контакты и общение там определенное, а путинская армия воюет за деньги. Там 95% людей — это те, кто пришли туда порешать свои проблемы с кредитами и так далее. Таму недахопу ў жывой сіле на тым баку няма. Сёлета мабілізацыйныя планы ў Расіі сягаюць 280 000 чалавек. Як пахваліўся Дмітрый Мядзведзеў, летась кантракт з Міністэрствам абароны заключили 450 000 человек. Амаль кожны 10-й отправился на фронт. Костылях человек пошел на БЗ. Расійскія медыі пішуць пра нечаканы рост лічбы ахвочых падпісаць кантракт з нетрадыцыйных рэгіёнаў, да прыкладу, з Дагестану. С больницы просто выкидывают. Тяжело раненых, говорят, здоров как бык. Магчыма, спадзяюцца паспець атрымаць бонусныя выплаты да спынення вайны. На думку расійскага паліттэхнолага, апошняе непазбежна. У меня есть ощущение, что для Путина это такая соломинка, за которую он ухватится, потому что ему нужно как-то из этой ситуации выскакивать. Он находится в тупике. У меня есть абсолютная уверенность, что большого ресурса для какого-то полномасштабного наступления у Путина сегодня нет. Тым больш, што ў расейцаў відавочныя праблемы з бранятэхнікаю. Савецкія запасы заўважна вычарпаныя новай вырабляць не паспяваюць. Расійскія прадпрыемствы ваенна-прамысловага комплексу пад ударамі украінскіх дронаў. У выніку расійская пяхота нярэдка спрабуе трапіць на штурмавыя пазіцыі з дапамогай перададзеных валанцёрамі аўтаў на матацыклах ці нават самакатах. Все, пошел. Давай. Едем, беду. Перамовы, аднак, патрэбныя і украінскаму боку. З увагі як уласна на абстаноўку на фронце, так і на тое, што ўжо каля паловы багатых карыснымі выкапнямі і стратэгічнымі прадпрыемствамі ўкраінскіх тэрыторыяў трапіла ў зону расійскай акупацыі. Як, напрыклад, адзінае ацалелае ў Марыуполі прадпрыемства металургічны завод імя Ильича. Цяпер яго маёмасцю распараджаецца Кадыров. В принципе, владение комбинатом Ильича даже с точки зрения вырезания его просто на один металлолом на сегодняшний день, ну, это золотая жила. Металлолом нужен всем металлургическим производствам, которые работают в отрасли белой металлургии. Толькі ў Донецкай вобласці, якую так імкнуцца цалкам захапіць расейцы, ёсць каля 850 радовішчаў з паўсотняю відаў карысных выкапняў. У тым ліку з вугалем, даламітам, рудою, вогнетрывалаю глінай і соллю. Агульны ж кошт карысных выкапняў ва ўсёй Украіне выданне Forbes ацаніла на амаль $15 трыльёнаў.
З 2014 року З 2014 года, ў прынцыпе, наша інфраструктура, наши прадпрыемствы адаптаваліся да пагрозаў, якія могуць быць выкліканыя адсутнасцю той ці іншай вытворчасці з Данецкай вобласці. Сапраўды, Солидар найбуйнейшы вытворца солі. Украіна засталася без солі? Не. Найбуйнейшы вытворца вугалю? Украіна засталася без цяпла? Не. Найбольшая вытворчасць літыю? Крытычна гэта? Усё ж не. Мы адаптуемся таму, што ўзаемадзейнічаем з нашымі партнёрамі. Дзеля ўзмацнення абароны на данецкім кірунку Владзімір Зеленскі прызначыў камандуючым аператыўна-стратэгічнай групоўкай «Хортыца» генерал-майора Михайлу Драпатага. Ён удзельнічаў у вызваленні Марыуполю яшчэ ў 2014 годзе. Пасля паўнамаштабнага расійскага ўварвання паспяхова камандаваў абаронай Крывога Рогу, летась спыніў спробу расейцаў прарвацца ў Харкаў. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Дмитрий Стратієўскі, палітолог і дырэктар Берлінскага цэнтру вывучэння ўсходняй Еўропы з намі на відэасувязі. Спадар Дмітрый, вітаю вас. Добрый вечер. Як бачым, вось з гэтага нашага сюжэту ніякага замірэння на фронте няма. Разам з тым выданне Financial Times паведамляе, што вугорскія і нямецкія афіцыйныя асобы, палітыкі маглі б узнавіць закупкі расійскага газу, і гэта можа даць вось Расіі і Еўропе стымулу для падтрымання мірнага пагаднення паміж Украінай і Расіяй. Як вы ацэньваеце такую прапанову? Такое предложение есть, оно курсирует в немецком информационном пространстве, но это однозначно мнение в данный момент маргинально. Если мы возьмем позицию германской элиты, лиц, принимающих решения. Фридрих Мерц, лидер ХДС и один из наиболее вероятных кандидатов в федеральные канцлеры по итогам выборов 23 февраля, которые у нас предстоят, он выступает против возобновления поставок российских энергоносителей даже в случае изменения нынешней ситуации в плоскости боевых действий, какое-то временное перемирие. Наоборот, он выступает за продление санкций. Но ХДС не будет по итогам выборов править единолично. У нас в Германии всегда коалиционное правительство. Поэтому возможные партнеры, такие как социал-демократы или зеленые, они также выступают против. Поэтому есть позиция трех партий, которые с высокой степенью вероятности в той или иной конфигурации сформируют следующее правительство, и они не рассматривают возможность возобновления поставок российских энергоносителей в Германию. Як на гэта глядзіць альтэрнатыва для Нямецчыны? Ці гэтая партыя таксама можа вось скарыстацца гэтым момантам і працягваць гэтую ідэю? Безусловно, эта партия записала даже это в свою предвыборную программу решением федерального съезда. Партия «Альтернатива для Германии» хочет не только возобновить поставки российских энергоносителей, но и дословно указано в программе восстановить торгово-экономические отношения с Российской Федерацией в полном объеме. Они это аргументируют тем, что это выгодно в первую очередь Германии. Вот так они представляют защиту национальных интересов ФРГ. Эта партия с большой долей вероятности возьмет много голосов на предстоящих выборах. Даже не исключено, что она станет второй. Но ни один из других крупных политических игроков до сих пор не готов вступать с этой партией в коалицию. Поэтому, скорее всего, альтернатива для Германии станет крупной оппозиционной партией в новом составе германского Бундестага. Это будет шумная, неприятная оппозиция, но они не смогут оказывать ключевое влияние на решение правительства. На ваш погляд, якую зараз падтрымку мае альтэрнатыва для Нямецчыны у самой краіне? Ці Аліса Вейдель можа быць разгледжаная ў якасці канцлера вось пасля 23 лютага? Наколькі верагодны такі можа быць варыянт? Ну, такой вариант имеет практически нулевую степень вероятности, я бы сказал. Да, Вайдель популярна ее партия, и сейчас в некоторых опросах альтернатива для Германии достигает 23%, когда 21-20%. То есть, конечно, это крупный политический игрок на немецком ландшафте, но этой партии не суждено победить, этой партии не суждено сформировать правительство. Поэтому практически, я могу сказать, со 100% вероятностью, конечно, политика может иметь какие-то сюрпризы, но мы уже видим определенный расклад будущего состава Бундестага. Элис Вайдель не станет следующим канцлером Германии.
Спадар Дмітрый, тым не менш, ёсць такое меркаванне ў экспертаў, што левыя і ў прыватнасці спадарня Сара Вегенкрэк таксама можа мець нейкія кропкі супадзення з альтэрнатывай для Нямецчыны. Наколькі верагодны варыянт, што яны могуць аб'яднацца ў коаліцыю? Совпадение есть, конечно, это касается миграционной политики, это заметно по программам партии, по выступлениям лидеров партии. У них есть общий такой политический стиль, с одной стороны правый радикализм, даже в некоторых вариантах правый экстремизм, со стороны блока Сары Вагенкнехт это левый радикализм, но с такой правой составляющей. У них есть общие взгляды на социальную политику, у них, конечно, много точек соприкосновения в международной политике, в частности, вопрос восстановления отношений с Россией, как они это называют. Но, тем не менее, блок Сары Вагенкнехт сейчас находится на грани проходного барьера. В опросах этой партии дают 5, 5,5, максимум 6%. И мы арифметически видим, что обе партии вместе, они даже не дотягивают до 30%. И поэтому сформировать коалицию у них не получится. А что касается оппозиционной работы, то я здесь думаю, что их дороги в будущем Бундестаге, если, конечно, блок Сары Вагенкнехт пройдет Бундестаг, это тоже еще не решенный вопрос, их политические дороги будут во многом расходиться. Да, в каких-то вопросах у них будет по-прежнему точки соприкосновения, но у них все-таки определенная разница в электорате. Поэтому я бы назвал Сару Вагенкнехт второй шумной оппозицией в Бундестаге, и так же, как альтернатива для Германии, она не сможет влиять на принятие ключевых политических решений в стране. Разам з тым, Сара Вегенкрэк, як мы ўжо кажам пра яе асобу, прапановвае правесці рэферэндум адносна мігранцкай палітыкі. Такое галасаванне можа знайсці падтрымку ў немцаў, потому што, калі глядзім на заканадаўства, наколькі я разумею, яно проста не дазваляе праводзіць рэферэндуме, толькі калі пытанне не датычыць, напрыклад, далучэння нейкіх земель да іншых земляў у рамках самой Нямецчыны. Да, совершенно верно. Федеральные референдумы в Германии вообще не популярны. Есть возможность буквально 2-3 области, касающиеся, опять же, внутренней политики, проведения референдума, но и там барьеры на его пути очень высокие. Что касается миграционной политики, то это все-таки классический внешнеполитический вопрос. Да, с внутренней политической составляющей, но все-таки мы говорим о границах, мы говорим о позиции Германии как внутри Евросоюза, так и в мире. И просто такой референдум, он не получит соответствующего конституционного статуса, он не может быть проведен. Не говоря уж о том, что у Сары Вагенкнехт просто нет физических возможностей, нет таких рычагов, чтобы провести его по всем необходимым ступеням. То есть он не получит большинства, он не будет проведен. Это типичный популизм. Она пытается консолидировать свой электорат, она пытается заполучить дополнительные голоса от сомневающихся, колеблющихся, недовольных миграционной политикой нынешнего пока действующего правительства, и таким образом упрочит свои электоральные позиции. Но на практике у нее здесь ничего не выйдет. Спадар Дмітрый, чаго чакаць ад пазачарговых парламенцкіх выбараў 23 лютага? Вашы якія стаўкі і перадусім, канешне ж, гаворка пра вонкавую палітыку, пра знешнюю, пра стаўленне да вайны ва ўкраіне, да падтрымкі ўкраіне і, канешне ж, да таго, як новы ўрад Нямецчыны будзе глядзець на Лукашэнку і ягоны рэжым у Менску. Буквально еще 3 или 4 дня назад ситуация была более-менее ясна. С большой долей вероятности была близка победа Фридриха Мерца, блока ХДС, ХСС, консерваторов. И у него была бы возможность проводить переговоры либо с зелеными, либо с социал-демократами. Даже коалиционное правительство между консерваторами и зелеными имело, будем так говорить, больше ставок, больше, скажем, на нее больше ставили в политических, в экспертных кругах. Но после того, как Фридрих Мерц выдвинул на голосование резолюцию по резкому ужесточению миграционного законодательства Германии, которая входила в противоречие с европейским, с международным правом, да и, собственно, в некоторых вопросах даже с основным законом Германии, здесь у него уже возникают большие проблемы с потенциальными коалиционными партнерами. Скорее всего, Мерцу удастся победить. Сейчас у него в районе 30%. И до выборов осталось всего-то 3 недели. Конечно, ни одна конкурирующая партия не сможет преодолеть такой отрыв.
Но вопрос, с кем он вступит в коалицию. Потому что зеленые и социал-демократы придерживаются противоположного взгляда в вопросах миграции. Предстоят очень и очень тяжелые переговоры. Но я не думаю, точнее я уверен, что право- и леворадикальные крылья немецкой политики не станут частью будущего правительства. В конечном итоге против этого как сам Фридрих Мерц, так и значительная часть его партии, значительная часть его электората. Он проводит собственную политику, да, он хочет ужесточения миграционного законодательства, правил въезда и пребывания в Германию, но в любом случае он одновременно выступает и против любых коалиций с крайне правыми и крайне левыми. То есть он победит, скорее всего, но впереди нас ждут очень долгие и сложные коалиционные переговоры. Спадар Дмітрый, калі Мерц все ж таки пераможа, як мы тут прагназуем з вами, якія адносіны будуць выбудоўвацца з тымі ж дэмакратычнымі сіламі Беларусі? В этом отношении серьезных изменений я не жду. Я не могу сказать, что тема Беларуси является очень значимой и резонансной для Фридриха Мерца. Он буквально считанные разы высказывался об этом. Намного больше он говорит об Украине. И еще до начала широкомасштабной войны 22 года он осуждал агрессию, экспансионистские шаги режима Владимира Путина. Здесь я не вижу каких-либо изменений. То есть во внешней политике Германия будет придерживаться примерно такого же курса, как придерживалась она и ранее. Конечно, если мы говорим о противодействии режиму Лукашенко и поддержке санкций, которые в данный момент существуют против Беларуси, здесь я изменений не жду. По Украине, скорее всего, тоже коренных изменений не будет, но мы понимаем, что есть фактор Дональда Трампа и его позиция, его некий план по замирению, по прекращению войны, подробности которого мы до сих пор не знаем. Поэтому здесь Германии будет сложно позиционироваться, но именно в вопросах демократии, в вопросах защиты демократии и противопоставления авторитарным диктаторским режимам, здесь у Мерца нет принципиальных разногласий, например, с Олафом Шольцем. Наколькі адміністрацыя Дональда Трампа можа ўплываць на карэктуру тых ці іншых захадаў, якія будзе праводзіць Нямецчына ў падтрыманне Киеву? Я думаю, влияние большое. Конечно, здесь мы не можем говорить о неком диктате Вашингтона. Германия суверенное государство, Берлин самостоятельно принимает решения. Но, конечно, нам предстоит очень сложное выстраивание новых отношений с Белым домом. В частности, в вопросах торговли. Несомненно, начнутся торговые войны. Трамп будет придерживаться жесткой протекционистской позиции. Обещанное резкое поднятие пошлин на европейские и на германские товары, несомненно, произойдет. Поэтому здесь Германии придется сложно. Некоторые эксперты даже посчитали, что урон от возможных пошлин, которые, скорее всего, ведет администрация Дональда Трампа, может составить порядка 200 миллиардов евро только для экономики Германии. Это большие деньги. Но что касается вопросов внешней политики, то здесь Евросоюз и, в частности, Германия являются суверенными автономными игроками, поэтому здесь я бы скорее обратил внимание на выстраивание какой-то общей консолидирующей позиции уже не в отношениях с Белым домом, а внутри самой Европы. Мы видим, что и внутри Европейского Союза есть государства, которые придерживаются иного мнения, и с ними каким-то образом нужно будет договариваться и выстраивать общую позицию Брюсселя. И Берлину так или иначе придется этим заниматься как крупнейшим игроком, как крупнейшая экономика Евросоюза. Складаныя часы, але ад гэтага і ўсё ж такі нельга сказаць, што не менш цікавыя. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Спадарства Дмітрый Стратееўскі, палітолог, гісторык і дырэктар Берлінскага цэнтру вывучэння ўсходняй Еўропы, быў з намі на відэасувязі. Праграма онлайн вашай увазе і самыя цікавыя публікацыі за гэты тыдзень з сацыяльных сетак Белсату, а таксама з нашага сайту belsat.eu вашай увазе. Выбары прайшлі ў атмасферы рэпрэсіяў і без альтэрнатывы, гэтым самым пакінуўшы за сабой непрыемны прысмак, які можа перарасці ў адчай і безнадзею. Нашыя калегі з старонкі belsat.eu запыталіся парадаў у псіхатэрапеўткі Ганны Матуляк, як
перажываць расчараванне і канчаткова не страціць веру на перамены. Паводле дырэктаркі Віленскага еўрапейскага інстытуту сучаснай псіхатэрапіі, расчараванне – нармальная рэакцыя на рэчаіснасць. Трэба з разуменнем ставіцца да сваіх пачуццяў. Гэта дазволіць захаваць устойлівасць і прыняць, што ўсё яшчэ магчыма. На самой справе надзея – гэта супер добра. І калі яна ёсць, гэта важна, бо менавіта яна дапамагае актывізаваць унутраныя рэсурсы і рухацца далей, не гледзячы ні на што. Менавіта надзея дапамагае ў некаторых сітуацыях нават выжываць. Адчай можа надысці раптоўна, а некаторыя могуць упадаць у яго паступова. У любым выпадку ў такой сітуацыі важна знайсці апору і падтрыманне, каб папярэдзіць неабдуманыя крокі. Больш парадаў псіхатэрапеўткі на нашым сайце. Стало вядома, што ў Беларусі вызвалілі грамадзянку ЗША. Пра гэта заявіў новы дзяржаўны сакратар Злучаных Штатаў Маркаў Рубіо. Ён падзякаваў за тое прэзідэнту Дональду Трампу. Што вядома пра вызваленую жанчыну, высвятлялі нашыя калегі з Белсат.eu. Паводле інфармацыі ад Белполу, Анастасія Нуфар – нарадзінка Беларусі. Амерыканскае грамадзянства атрымала ў 2005-м. Як вынікае са старонкі Анастасіі ў Фейсбуку, яна перыядычна прыязджала ў Беларусі і сустракалася з роднымі. Пра тое, што яе затрымалі летась у пачатку снежня, паведаміла агенцтва Associated Press са спасылкаю на дзяржаўны дэпартамент ЗША. Ананімны былы высокапастаўлены беларускі дыпламат расказаў журналістам, што гэта звязана з пратэстамі 2020 года. А вось афіцыйнай прычынай так і не агучылі. Пагрозы інфабяспецы ў Беларусі растуць, усё часцей з'яўляюцца навіны, што сілавікі кагосьці ўзламалі ці заблакавалі. Ствараецца выражанне, што ўлады добра асвоілі сучасныя тэхналогіі. Ці так гэта? Разбіраліся журналісты нашага сайту. Адмыслоўца ў кібербяспецы Мікалай Квантыліяні зазначае, што ўлады ўзмацнілі матэрыяльна-тэхнічную базу, але пакуль не выкарыстоўваюць новых інструментаў напоўніцу і цэнтралізавана. Таму і абіраюць для пераследу больш звыклыя спосабы, затрымліваюць адміністратараў рэсурсаў, укараняюць фізічных шпіёнаў і гэтак далей. Але гэта не азначае, што ў будучыні сілавікі не навучацца больш высокатэхналагічным рэпрэсіям. Як заставацца ў кібербяспецы, чытайце ў артыкуле на Белсат.eu. Беларусаў працягваюць карміць мярцвячынаю, прынамсі, гэтага не выключаюць органы пракуратуры. Ініцыятыва «Белпол» падзялілася з журналістамі нашага сайту дакументамі правяранняў могільнікаў для жывёлы на Гомельшчыне. Вынікае, што да тушаў здохлага быдла застаецца доступ у тых, хто не цураецца прадаваць няякаснае мяса людзям. Летась нашая рэдакцыя даведалася, што Генеральная пракуратура скіравала на імя Лукашэнкі дакладное паданне пра сотні выяўленых фактаў хавання падзяжу, дастаўкі тушаў здохлага быдла пад выглядам жывога на забойныя пляцоўкі ды продажу такога быдла. Лукашенка даручыў разабрацца. Як выявілася, парушэнне так і не зліквідавалі, прынамсі, на Гомельшчыне. Са 196 правераных могільнікаў на 70 выяўлены парушэнні санітарных правілаў. Якія канкрэтна і ці прыцягваюць кагосьці да адказнасці, даведайцеся з матэрыялу на Белсат.eu. Магчыма з'яўленне альтэрнатыўнага дакументу, які пацвярджае асобу для беларусаў замежжа выйсця, а для рэжыму Лукашэнкі чарговая костка ў горле. Гаворка пра амбітны праект дэмакратычных сілаў «Пашпарт новай Беларусі», першы асобнік якога не так даўно прэзентавалі ў Варшаве. З самога пачатку вакол дакументу было шмат спрэчак, абмеркавання ды інтарэсу, і вось на гэтым тыдні чарговая навіна. Літоўская пракуратура дала адказ беларускаму пашпартнаму сталу ў Вільні, што пакуль такі дакумент можа весці да крымінальнай адказнасці. Што адбываецца вакол праекту ў нашым наступным матэрыяле? Гэты пашпарт ёсць. Ён стаў часткай нашай рэальнасцю. Ёсць сэмпл і ёсць пачатак працы, і наперадзе яшчэ больш працы. Тыдзень таму, 26 студзеня, на форуме «Беларусы годныя лепшага» галоўны дараца Святланы Ціханаўскай Франак Вячорка прэзентаваў бадай самы амбітны праект дэмакратычных сілаў «Пашпарт новай Беларусі». Не будзе выдадзены першы пашпарт, пакуль не скончыцца аўдыт GDPR. Гэта зойме яшчэ некалькі тыдняў. Але мы ўжо сёння пачынаем прыём перадзамоваў. На сайце беларускага пашпартнага цэнтру ўжо цяпер адкрыты збор заявак. За гэты час вы праходзіце верыфікацыю, падаеце заяўку, і як толькі вы атрымліваеце пацвярджэнне, прызначаеце час і праз тыдзень атрымліваеце дакумент. Мы пачынаем нарошчваць гэтую базу, гэтую працу, выдаваць дакументы, не чакаючы
афіцыйнага прызнання. Але акурат прызнання – галоўнае пытанне дакументу. Пакуль пашпарт мае сімвалічны статус. На гэтым тыдні Генеральная прокуратура Літвы даслала ў беларускі пашпартны цэнтр ліст. З яго вынікае, што патэнцыйна дакумент парушае мясцовае заканадаўства. Паводле крымінальнага кодексу прадугледжаная адказнасць за выраб і выкарыстанне несапраўднага пасведчання асобы. Гэты ліст пракуратуры носіць інфармацыйны тлумачальны характар. Ён быў падрыхтаваны ўласна на запыт беларускага пашпартнага цэнтру яшчэ ў мінулым годзе, калі толькі пачалася праца над самой ініцыятывай, над самім праектам. З таго часу ўжо шэраг юрыдычных аспектаў былі скарэктаваныя, яны былі больш удакладненыя, уласна з адпаведнасцю і з літоўскім, і з еўрапейскімі заканадаўствамі. Цяпер жа прадстаўнікі офісу Святланы Ціханаўскай вядуць перамовы з літоўскімі дзяржаўнымі службоўцамі пра магчымасць надання пашпарту юрыдычнай вагі. Пашпарт – гэта не толькі дакумент, але і сімвал нацыянальнай суб'ектнасці Беларусі, сімвал таго, які дапамагае нам, усім беларусам, аб'ядноўвацца ў адну супольнасць, паказаць, што мы беларусы не роўныя рэжыму. Ну, але таксама з практычнага пункту гледжання, што гэты дакумент можа быць інструментам для пацверджання мінулага беларускага грамадзянства, таксама ў перспектыве можа дапамагаць для падарожжаў і для ідэнтыфікацыі. Да імавернасці, што новаствораны дакумент беларускіх дэмакратычных сілаў у будучым зможа замяніць афіцыйны, які пацвярджае асобу, раней у Міністэрстве ўнутраных справаў і Камітэце замежных справаў Літвы паставіліся скептычна. Але сярод урадоўцаў ёсць тыя, хто з большым энтузіязмам глядзіць на гэты праект. Гэта толькі першыя крокі гэтага пашпарта. Ён сапраўды пакуль што толькі паперка, якая не мае правового статуса, але пра гэта трэба размаўляць і добра. Я думаю, что это нормальная, легитимная дискуссия. Калі там Португалия будзе прызнаваць, а Літва не, но это дзіўна выглядае. Таму некі супольны погляд у еўразвяза на гэта трэба выпрацаваць. І гэта не будзе так лёгка, таму што гэта новая з'ява, ніхто такога не рабіў раней, у нашы часы. Прадстаўнікі ж офісу Святланы Ціханаўскай спадзяюцца, што цягам года ім удасца знайсці паразуменне з еўрапейскімі партнёрамі. Пакуль жа да канца сакавіка дакумент праходзіць аўдыты і правяранні, а таксама юрыдычныя кансультацыі. Марыля Дакуцька, Белсат. Наступствы інаўгурацыйных загадаў новага, старога амерыканскага прэзідэнта ўжо балюча ўдарылі па дзесятках краінаў па ўсім свеце. Пакуль у Лацінскую Амерыку ляцяць самалёты з нелегальнымі мігрантамі, тысячы ініцыятываў закрываюцца праз спыненне фінансавага падтрымання. Тым часам інфармацыйныя агенцтвы даведаліся, што адміністрацыя Дональда Трампа ўжо працуе над ліквідацыяй USAID як самастойнай структуры. Як хамасаўскія бомбы з прэзерватываў паралізавалі беларускія незалежныя медыі у сюжэце Антона Бяздольнага. Наступствы ад шоу Дональда Трампа з падпісаннем 20 студзеня загадаў хутка адчулі па ўсім свеце. Найбольш балючым стаўся загад аб прыпыненні і правяранні мэтазгоднасці дапамогі іншым краінам. У прыватнасці ён паралізаваў працу агенцтва USAID. Праз яго ЗША фінансуе тысячы праектаў па ўсім свеце. Ад лекаў да заражаных ВІЧ да размінівання тэрыторыяў. Новы гаспадар Белага дому сумняецца ў мэтазгоднасці некаторыя дапамогі. $50 million being sent to Gaza. $50 миллионов были отправлены ў Газу для набыцця прэзерватываў для Хамасу. 50 мільёнаў. І ведаеце, што здарылася? Яны выкарыстоўвалі іх для вытворчасці бомбаў. USAID прэзерватывы сапраўды купляе прыкладна на тую ж суму, што і падчас першага тэрміну Трампа. Праўда, пастаўляе іх толькі ў Афрыку і Азію. Палестына ў спісе няма. Тым не менш, цяпер за 90 дзён новая адміністрацыя Трампа мае прааналізаваць каласальны аб'ём выдаткаў USAID. Пазалетась яны перавышалі $72 мільярды. И Марко Рубио в интервью Меган Келли критиковал такой промышленный комплекс внешней помощи, как он это назвал, указывая на примеры каких-то излишних трат, по мнению Госдепартамента США, возглавляет который теперь Марко Рубио. По его информации, всего лишь 12,5 центов из каждого доллара доходят до конечных получателей по программе USAID, а остальное съедает бюрократия. Теперь задача добиться того, чтобы большее количество денег доходили до конечных получателей. Каким образом этого можно добиться, пока не совсем ясно.
З-пад дзеяння загаду адразу вывелі вайсковую дапамогу Ізраілю. Пасля рэзанансу ў медыях часова размарозілі жыццёва важныя праграмы тыпу куплі харчавання і лекаў. Але каб працягнуць атрымліваць фінансы, ініцыятывы мусяць даказаць адпаведнасць прынцыпам Трампа, то бок адказаць на пытанні, як іх праграмы робяць Амерыку бяспечнай, моцнай і больш квітнеючай. Вероятно, большая часть программ вернется, но могут смениться руководители, руководство этих программ. Может измениться фокус внимания этих программ. Для Дональда Трампа в целом важен американский континент в большей степени, важен Азиатско-Тихоокеанский регион, а Европа ему важна на 3-м, на 4-м, на 5-м, 10-м месте она где-то находится. Поэтому есть такое представление, что большее количество средств будет перераспределяться на программы американского континента, в целом континента, ну и программы, которые будут тем или иным образом противостоять Китаю. Эксперты б'юць трывогу, называюць пастанову вар'яцтвам. Шэраг ініцыятываў ужо спынілі дзейнасць. Яшчэ сотні на парозе закрыцця. Нечакана ў такой сітуацыі апынуліся беларускія незалежныя медыа і культурніцкія ініцыятывы. Цяпер блогеры і журналісты шукаюць падпрацоўкі і грошы на працу ў аўдыторыі, а медыа скарачаюць штаты. Какая ситуация? Плохая ситуация. Ситуация плохая. Мы вынуждены выживать за чужой счет, да. К сожалению, сегодня это так. Мы, чтобы еще какое-то время прожить, обратились к зрителям. Зрители задонатили нам, мы сейчас уже совершенно точно февраль проживем. Мы урезали там 1, 2, 3, 5, 10, грубо говоря, останется только эфир, там работа режиссера, редактора. И на это мы собрали сумму, на февраль. Ну, люди продолжают донатить радостно. И, соответственно, есть перспектива еще, может быть, и март продержаться. А там будет видно. А вдруг людям понравится донатить? Знаете, как это бывает? Как в казино. Аднак далейшая праца пакуль пад пытаннем. Застаецца толькі спадзеў на аднаўленне фінансавання з боку США, прызнаецца Константин Каверин. Я не хочу работать на офисе Тихановской, я не хочу работать на Александра Григорьевича Лукашенко. Я хочу работать на американские гранты. Давайте так. Потому что, когда я работаю на американские гранты, у меня есть возможность сказать, что Трамп дурак. Мне за это ничего не будет, и гранты не остановятся. Или Харрис дура, да? Ну, неважно, совершенно. А если я буду работать от офиса Тихановской, то я уже не смогу сказать, что паспорт Новой Беларуси – это ерунда. А пока могу. У офісе Святланы Тихановскай ведаюць пра праблему і спадзяюцца на свае кантакты з атачэннем Трампа, якія пачалі наладжваць мінулым летам. Але прызнаюць, што наперадзе яшчэ шмат працы. Мы са свайго боку, з боку офіса Святланы Тихановскай, таксама ўжо вядзем перамовы з еўрапейскай камісіяй, з шэрагам краінаў ЕС, каб паглядзець на магчымасць пашырыць фінансаванне для беларускіх ініцыятыў. Але таксама важна адзначыць, што мы будзем працягваць працаваць са Злучанымі Штатамі, з новай адміністрацыяй, з кангрэсам, і будзем рабіць усё магчымае, каб пасля перагляду бюджэтных прыярытэтаў фінансаванне магло быць адноўленым. Фінансы не адно рашэнне Трампа, якое закранула беларусаў. Гэтак прынамсі 323 нашых суайчыннікаў чакае прымусовая дэпартацыя з ЗША. Гэты лік яшчэ ў лістападзе назвала агенцтва міграцыі. У тым спісе 323 чалавека. Гэта толькі тыя, наконт якіх па іх справах ужо вынесены дэпартацыйныя ордары эміграцыйнымі суддзямі ці бюро эміграцыйных апеляцый. Гэта ўжо фінальнае тое, што ўступіла ў законную сілу. Але вельмі шмат беларусаў, якія чакаюць сёння, калі іх справы будуць разгледзены і эміграцыйнымі ўладамі, эміграцыйным афіцэрам ці эміграцыйным судом. Паводле іміграцыйнага адваката Романа Сейджа, з аднаго боку палітычным уцекачам можна не турбавацца, бо права на разгляд іхняй просьбы пра абарону гарантуе 14-я папраўка Канстытуцыі, калі яны падалі дакументы і не трапілі ў штаты праз мексіканскую мяжу. Пры гэтым Трамп адмяніў забарону для федэральных міграцыйных агентаў на пошукі нелегалаў у цэрквах і шэлтарах для мігрантаў. Антон Бяздольны, Белсат.
Гэта у нас усе навіны. Дзякую за вашу увагу, ваши каментары і ўпадабанні. Ужо заўтра мы працягнем сачыць за інфармацыйнай павесткай у аб'ектыве і праграме Белсат Зум. Застаньцеся з намі. З вами быў Віталь Бабін. Добрага вечара і да хуткай сустрэчы на наступным тыдні.